3 чэрвеня, панядзелак, вітаю, з вами Сергей Пацасонны, а гэта Белсат Зум. Размаўляем з гасцямі і слухаем каментары экспертаў, і вось пра што сёння. Біць па расійскіх аб'ектах, але на тэрыторыі Беларусі. Да чаго дагуляўся Лукашенка ў хаўрусі з Пуціным. Польскія санкцыі супраць Мазыр-Солі, а таксама вяртанне Варшавай буфернай зоны на мяжы з Беларуссю. Там, дзе спальваюць кнігі, урэшце спальваюць таксама і людзей. Знішчэнне беларускіх кнігаў у Беларусі. Лукашенку час задумацца. Міністр замежных справаў Літвы Габрыэлюс Ландсбергіс заявіў, што ЗСУ маюць права наносіць удары па расійскіх вайсковых аб'ектах, размешчаных у Беларусі. Афіцыйная пазіцыя Вільні была агучаная пасля таго, як найбуйнейшыя краіны чальцы НАТО дазволілі украінскім збройным сілам біць па цэлях на тэрыторыі самой Расіі. Неўзабаве Украіна атрымае ад Нідерландаў 24 знішчальнікі F-16. Міністрка замежных справаў гэтай краіны Ганка Грейнслёт заявіла, што абмежаванні для іх выкарыстання ніколі не абмяркоўваліся. То бок Нідерланды не выключаюць, што знішчальнікі могуць з'явіцца і ў паветранай прасторы Расіі, а вось з улікам словаў літоўскага міністра і ў нашай краіне. І ўжо цяпер Михайла Самусь на відэасувязі. Гэта дырэктар даследчага цэнтру New Geopolitics Research Network. Вітаю вас. Вітаю. Гучаць гэтыя небяспечныя дастаткова для Беларусі словы літоўскага міністра Ландсбергіса, які кажа пра тое, што можна наносіць удары па расійскіх аб'ектах на тэрыторыі Беларусі. Наколькі верагодным вы гэта бачыце? Насправді, на даний момент в Україні сприймають і російську, і білоруську лінії розмежування або кордони, державні кордони з Білорусією і Росією як лінію фронту. Тобто остання ситуація на Харківському напрямку, коли росіяни вторглися на новій ділянці державного кордону, показує, що ми маємо дійсно будувати, і це вже робиться, що робиться системно, будувати лінії оборони у всій лінії державного кордону з Білорусією і Росією. Це одне. І інше, звісно, що Україна буде наносити удари по білоруській території, якщо з білоруської території буде пряма загроза, безпосередня загроза, наприклад, будуть летіти ракети, застосовуватися авіація або здійснюватися якісь агресивні дії, на кшталт того, що робиться зараз з Росією, з території Росії проти, наприклад, Харківської області або Сумської області. Зараз Україна б'є досить системно по російській території, суверенній російській території, причому на глибину вже до 2000 кілометрів. Звісно, що якщо з білоруської території будуть здійснюватися агресивні дії, то Україна буде наносити удари по білоруській території. Наколькі гэта верагодна, што такія дзеянні будуць адбывацца? Бо, скажем, рыторыка Александра Лукашэнкі і таксама ягоных генералаў хрэніных усялякіх, яна дастаткова небяспечная і агрэсіўная. Ці гэта азначае, што Лукашенка рыхтуецца да вайны? Україну не цікавить, хто що робить, і не цікавить абсолютно риторика. Тобто, я ще раз повторюся, будь-яка агресивна дія з боку території Білорусі буде відразу відреаговано ударами по відповідним військовим об'єктам. Україну достатньо ракет, авіації і різних ракет, балістичних, крилатих, дронів з дальністю, повторюся, 2000 кілометрів. Тому вся територія Білорусі і вся військова інфраструктура режиму Лукашенка буде під ударом. Тобто, якщо він шукає цю пригоду, то вона у нього буде. Вы таксама казалі пра тое, што Владзімір Пуцін цісне на Лукашэнку, каб той ўсё ж такі уступіў у гэтую вайну, і кажаце таксама, што, магчыма, да восені дацісне. Што гэта азначае? Я не казав, що можливо до осені дотисне, я казав, що можливо восени Росія і Білорусь знову спробують під виглядом навчань, а навчання, очевидно, будуть. Це може бути або Запад-2024, або будь-яке інше навчання спільне, якийсь щит співдружності чи щось такого, союзної держави.
під виглядом навчань на території Білорусі може бути заведено кілька десятків тисяч російських військових. Звісно, що українська розвідка, українські військові будуть сприймати це як потенційну загрозу і, звісно, нарощувати зусилля на північному напрямку. Тут проблема в чому для України? В тому, що Росія зараз, оскільки вони не змогли добитися успіху на Донбасі, тобто вони з жовтня вели свою наступальну операцію, не прорвали фронт. Тепер вони, очевидно, намагаються розтягнути українські резерви. І оця атака була на Харківському напрямку якраз саме з цією метою – примусити українське командування направити резерви замість Донбасу, направити їх на північ. І якщо подивитися на ті результати, які добилися росіяни, вони фактично нульові. Ну, зайшли вони там на 7-8 кілометрів в двох місцях. Зараз українські сили проводять контрнаступальні дії, і в результаті росіянам вже треба резерви направляти, а не українцям. Тому може бути таке, що росіяни зараз будуть концентрувати сили, наприклад, на Сумському напрямку. Очевидно, що після того, як нам дозволили бити по території Білорусі, території Росії західною зброєю, і вже ці удари відбуваються прямо зараз. Тобто буквально за сьогодні, за ніч, за сьогодні, за день було кілька ударів на глибину, навіть уже далі, ніж Белгород були удари по установкам С-300. Вони знищені, росіяни самі публікують ці кадри хаймарсами. Тобто вони можуть спробувати розтягнути українські резерви і на державний кордон України і Білорусі. Тобто добавиться ще кілька сотень кілометрів, які, звісно, будуть викликом для Збройних сил України. І тому я казав, що до осені, можливо, створяться умови, тобто коли Росія перекине кілька десятків тисяч своїх військ на територію Білорусі, може виникнути ситуація, коли втручання з території Білорусі стане реальністю. То бок рэальнасцю гэта вяртанне у люты 2022, калі пачыналася вайна з тэрыторыі Беларусі? Ну, звісно, такої несподіванки вже не буде. Тоді була ідея дуже швидкої спеціальної, як вони самі називали, спеціальної воєнної операції, тобто діяли в основному десантні війська, сили спеціальних операцій, які швидкими рейдами намагалися зайти в Київ, заблокувати Київ, фактично столицю на всіх трасах, висадитися в центр міста, фактично знищити українське керівництво і поставити своїх маріонеток. Звісно, це буде вже не той сценарій. Це будуть операції якраз з метою відволікання. Очевидно, що вони розуміють, ніяких проривів українського кордону вже не вийде. Це зрозуміло, тому що немає в Росії зараз таких сил. Але створити напруження, створити умови, коли українське командування вимушене буде на тисячі кілометрів, там 2000 кілометрів буде протяжність фронту, розтягнути свої війська і бути впевненим, що ніде не буде прориву, це дійсно і буде завданням. Тобто може бути, наприклад, і на західної Білорусі, на Західну Україну піти війська, може бути і на Київ, може бути на Чернігів знову, але це буде інший характер бій. Тут основне, і тут що намагається зробити Росія, тягнути Білорусь в цю війну, розуміючи, що там вже нічого досягти не можна. Але єдине, що буде досягнуто, це в тому, що Україна почне наносити удари по Білорусі, Білорусь почне наносити удари по Україні, і розпочнеться ще одна ділянка фронту, в яку і Україна, і Білорусь буде брати участь. А це буде витрата ресурсів і, звісно, створить умови для створення такої війни вже між націями, білоруською і українською нацією, чого, звісно, Путін би дуже хотів. Тут важливо, звісно, що білоруси мають це розуміти, що втягування ще раз Білорусі в цю війну може закінчитися набагато гірше, ніж перший раз. Тобто був випадок, коли Лукашенку вдалося якось випетлювати, як кажуть, з цієї ситуації. Наступного разу це може вже не вийти, тому що коли Україна почне дійсно бити по території Білорусі, а Росія з території Білорусі по Україні, це вже буде трошки інший випадок, і ситуація, ескалація цього конфлікту вже між Україною і Білорусі може досягти абсолютно інших рівнів. Дзякуй вам за гэты каментар. Спадарства Михайла Самусь быў на відэасувязі, дырэктар даследчага цэнтру New Geopolitics Research Network.
Да іншых тэмаў у Нямецчыне пачала дзеяць новая візавая схема для кваліфікаваных працаўнікоў. Яна дазваляе цягам года легальна працаваць у краіне. Каб атрымаць такую візу, трэба мець мінімум двухгадовую адукацыю або дыплом, а таксама валодаць нямецкай або ангельскай мовамі. Пра некаторыя падзеі дня ў скароце. Варшава вяртае буферную зону на мяжы з Беларусю. Яна будзе ахопліваць Гайнаўскі і Беластоцкі раёны. Там будзе дзеяць забарона на перабыванне ў памежнай зоне для ўсіх цывільных асобаў. Паводле польскіх уладаў гэта неабходна для бяспекі работнікаў, якія ахоўваюць польскую мяжу. Буферная зона ўжо дзеяла на мяжы з Беларусю ў 2021 і 2022 гадах праз міграцыйны крызіс. Польша увела санкцыі супраць Мазыр-Солі. Новыя абмежаванні прадугледжваюць замарожванне актываў і забарону на ўдзел прадпрыемства ў працэдурах дзяржаўных закупаў і конкурсаў. Кампанія Мазыр-Соль звязаная з Олегам Эйбатавым, які раней быў кіраўніком мазырскага памежнага атраду. Украіна звярнулася ў міжнародны камітэт Чырвонага крыжа ІАН пасля распаўсюду ў інтэрнэце відэа, на якім расійскія вайскоўцы здзекуюцца з украінскіх палонных. На відэазапісе бачна, як украінскіх жаўнераў прымушаюць спяваць гімн Савецкага Саюзу, збіваюць, імітуюцца расстрэлы. Спікер парламенту Грузіі Шалва Папуашвілі падпісаў закон аб замежным уплыве. Цягам 60 дзён Міністэрства юстыцыі Грузіі і Агенцтва публічнага рэестру маюць сфармаваць пералік арганізацыяў і медыяў, якія нібыта дзеюць у замежных інтарэсах. Закон уступіў у моц, нягледзячы на маштабныя пратэсты ў краіне. Памагатыя рэжыму Александра Лукашэнкі знішчаюць беларускія кнігі. Практыка, на жаль, не новая і не толькі для Беларусі. Генрых Гейне пісаў: там, дзе спальваюць кнігі, урэшце спальваюць і людзей. Цяпер жа дайшлі да таго, што пачалі саджаць на сотні за кнігі ў прыватных бібліятэках. Гэтак жыхару Кобрына прысудзілі 10 сотняў проста за тое, што ў яго ўдома знайшлі кнігу Владзіміра Арлова «Айчына. Маляўнічая гісторыя ад Рагнеды да Касцюшкі». Журналіст Сергей Навумчык звярнуў увагу, спасылаючыся на банк судовых рашэнняў. Наша дзяржава афіцыйна прызнала, што знішчае беларускія кнігі. У гісторыі Беларусі такое адбываецца не ўпершыню. Роўна 87 гадоў таму галоўлід БССР, які падпарадкоўваўся НКВД, загадаў канфіскаваць з бібліятэк і кнігарняў 421 кнігу беларускіх аўтараў, у тым ліку класікаў. Усе кнігі было загадана спаліць. Тым часам у беларускім сегменце тыктоку у падлеткаў новы флешмоб. Вушні рвуць і паляць білеты па гісторыі Беларусі. І, уласна, паэт і перакладчык Андрэй Хаданович ужо на відэасувязі. Вітаю, спадар Андрэй. Вітаю, спадару Сергею. Вітаю, шановныя гледачы-слухачы. Нагода такая, якая ёсць, на жаль, у нас з вамі. І калі глядзіш на тое, што адбываецца, нібыта крок невялікі, знішчаныя там некалькі кнігаў, але гэтая з'ява, якую мы назіраем рэгулярна. Ці гэта Нямецчына нацысцкая 20-х гадоў, ці мы прыбліжаемся да нацысцкай Нямецчыны 30-х гадоў, дзе мы знайшліся? Ну, калі праводзіць сумныя паралелі, то трэба сказаць, з глыбокай антычнасці праз сярэднявечча, канешне, пік Нямецчына нацысцкая, сталіншчына і савецкія часы змаганні з кнігамі, сумныя футуралагічныя прагнозы пісьменнікаў Брэдбері і адпаведная кампанія па знішчэнню кніг. Загад і адпаведна выкананне на знішчэнне, на паленне ці іншае знішчэнне кніжак заўсёды сведчыць пра нейкую гуманітарную катастрофу. Гэта альбо абсалютны нейкі рэлігійны фанатызм і пераслед іншадумства, альбо мы апынаемся ў ультрататалітарных нейкіх умовах, радыкальныя рэжымы, фашызм, сталінізм любілі знішчаць. І ў свой час вялікі нямецкі романтык Гайнріх Гайне, так, у трагедыі Альманзор сфармуляваў: там, дзе пачынаюць знішчаць
знішчаць кнігі, спальваць кнігі раней ці пазней Спальваюць і пачынаюць людзей. спальваць і аўтараў іх, так, і людзей. І як у выпадках нацысцкай Нямецчыны, так і ў выпадку сталінізма гэтая аналогія працуе. Усе мы сумна адзначаем трагедыю 29 кастрычніка, ноч на 30, так, ноч знішчаных нашай эліты нацыянальнай, інтэлектуалаў, паэтаў. Не ўсе згадваюць, а Леонид Маракоў пісаў у сваёй кнізе, што 29 кастрычніка папярэднічала 1 жніўня. Гэта значыць 1000 кнігаў спаленых ва ўнутраным дворыку амерыканкі, турмы КДБ. Трое кушнікаў. Давайте я працытую нашага Маракова з кнігі «Ахвяры і карнікі». НКВДысты Сакалоў, Абрамчык, Гарбацевіч вынішчылі, спалілі некалькі дзесяткаў тысяч рукапісаў беларускіх літаратараў. Гарэлі творы, якія не праскочылі цэнзуру або пісаліся ў стол для нас, нашчадкаў. Гарэлі рукапісы Багуна, Баранавых. Альфабетна аўтар пералічвае Вольнага, Галавача, Галубка, Гартнага, Дарожнага, Дзяркача, Дудара, Дунца, Зарэцкага, Знаёмага, Каваля, Кляшторнага, Кульбака, Лявоннага, Маракова, Мурзо, Нёманскага, Півавара, Ракіты, Розны, Станішеўскага, Тарашкевіча, Таўбіна, Хадыкі, Харіка, Чарота, Шашалевіча, Юдельсона і многіх іншых. Як можна гэта скаментаваць? Як катастрофу і як злачынства супраць культуры, злачынства супраць нас, носьбітаў гэтай культуры, злачынства супраць беларусаў. То у гэтай сітуацыі, дзе мы апынуліся, уласна, дзе тая мяжа, калі адпалення ці знішчэнне кнігаў, ці мы ўжо там, бо знішчаюць па сутнасці і беларусаў нацыянальна арыентаваных? Ну, каб далёка не хадзіць за прыкладамі, выбітныя, причым як жывыя, так і даўно класікі з мінулых стагоддзяў, так, беларускія літаратары апынаюцца ў лісце так званых экстрэмістаў. Так, фактычна, згодна з старой формулай, новые фашисты обвестят сябе антыфашистами, да? Экстремистами обвяшчаюць фактычна экстремистские органы, якія знішчаюць культуру. Так что дзе гэты пераход, ён вельмі тонкі. За што? Хто пераследуецца? Што пераследуецца? Кніжка, артыкул, прадмова да двухтомніка Дуніна Марцінкевіча ці ўжо аўтар? Тэлеграм-каналы аўтара гэтых словаў, ці я непасрэдна, ці нашыя з вами гледачы, слухачы, якія будуць пакараныя штрафам, а магчыма адсеткай за тое, што будуць чытаць неправільныя кніжкі, глядзець неправільна. Альбо нас глядзець папросту. У гэтай сітуацыі ўзнікае пытанне, ці мы павінны штосьці рабіць, прывабліваць кнігамі беларускіх аўтараў, ці вы, як аўтар, павінны штосьці рабіць, ці ўсё ж такі, узгадваючы вядомую усім нам цытату «Рукапісы не гараць», яны самі сябе ўратуюць. Рукапісы быў цынічны жарт позніх савецкіх часоў. Рукапісы не гараць, не рэцэнзуюцца і не вяртаюцца. Мне вось з такой цынічнай карэктыроўкай гэта бліжэй. Безумоўна, рукапісы гараць. Стагоддзі гісторыі, тысячагоддзі гісторыі паказваюць, што ад спадчыны мінулых стагоддзяў даходзяць лічаныя фрагменты. Але звычайна гэтыя фрагменты альбо найлепшыя, альбо найпапулярнейшыя, калі цябе ёсць 1000 копіяў, гэтыя 1000 копій складана ўсе знішчыць, чым сотні, а дзесяткі тысячаў, як бы ці сотні, гарантуюць несмяротнасць, прынамсі, на нейкай адлегласці часу. Так што, безумоўна, гэта выклік для нас. Расстаноўка сіл па-ранейшаму дзіцячая.
добро і зло злом змагаецца так, яно не здольнае стварыць штосьці адметнае і прывабнае, таму можа забараняць і знішчаць штосьці непрымальнае для яго. Так што множым беларускую культуру, яна нават ворагі даўмеліся, што яна таксама зброя, яна таксама можа быць небяспечнай. Нясем гэты агонь чалавечнасці, святла ва ўмовах, калі ствараюцца штучныя падзелы, межы, думаем, як вынайсці фарматы. Дзякуй тым, хто записваюць аўдыокнігі, дзякуй тым, хто на раней культурнай тэрыторыі, што вотчынай пірацтва ўспрымалася, да спрабуюць множыць, заахвочваць легальна купляць электронныя кніжкі, а не проста спампоўваць на халяву. Ну і, канешне, дзякуй усім выдаўцам і аўтарам, якія там, дзе мы ёсць, раскіданыя па краінах, альбо аднаўляюць, альбо ствараюць новыя выдавецтвы, робяць фестывалі, кніжны фестываль прадмова, каб далёка не хадзіць за прыкладам, фестываль верша на асфальце памяці Стральцова, які не можа быць у Менску, але збірае паэтаў у Вільні, то бок там, дзе мы ёсць. Ну і перш за ўсё, дзякуй нашчадкам тых уже з 19 стагоддзя легендарных кніганошаў, людзі, якія прыязджаюць з торбамі у гэтыя месцы, на гэтыя фестывалі і вязуць кнігі праз мяжу не толькі з сабе, але і сябрам, сяброўкам, аднадумцам. Дзякуй за творчасць і дзякуй за гэтую размову. Андрэй Хаданович, паэт і перакладчык спадарства на відэасувязі. І гэтак выглядалі каментары на сённяшні дзень. Дзякую, што застаецеся з Белсатам. Для вас працаваў Сергей Пацасонны. Да сустрэчы ў эфіры.